Таму зараз палітзняволеныя, якія выходзяць з турам, маюць магчымасць атрымаць дапамогу медычнага плана, прычым дастаткова сур'ёзную. У нас ужо, я не ведаю, можа на десятак ужо пайшоў лік замененых суставаў, напрыклад. Гэта дастаткова нетанныя аперацыі. Вельмі часта бывае, што менавіта у умовах зняволення у людзей суставы псуюцца і потым проста не могуць хадзіць, не могуць працаваць, нічога не могуць. Гэта магчымасць атрымаць разавую фінансавую выплату, гэта магчымасць атрымаць падтрымку у пераездзе, у эвакуацыі, калі гэта будзе патрэбна. Гэта магчымасць атрымаць падтрымку псіхалагічную. Ну і ўвогуле гэта дастаткова комплексны падыход. І я лічу, што менавіта такім чынам трэба і працаваць з гэтай праблемай, бо фактычна гэтая праблема ўзроўню дзяржаўнай праблемы. Рэабілітацыяй, рэсацыялізацыяй, зваротам магчымасцяў для гэтых людзей павінны будуць займацца ў новай Беларусі дзяржаўныя структуры дзяржаўнай праграмы. Это прайшлі абсалютна ўсе. І нацысцкая Нямецчына, калі развалілася, потым Нямецчына выплачвала і рэпарацыі, і выплачвала і кампенсацыі гэтым людзям. Тое ж самае павінны будуць прайсці і беларусы. І што самае смешнае, што гэта будзе рабіцца з новага бюджэта, які будзем фармаваць мы, нармальныя беларусы, і фактычна мы сваімі уласнымі сродкамі будзем пакрываць тыя праблемы і тыя касякі, якія нарабіла папярэдняя ўлада. Ну так працуе, як бы так заўсёды, што той, хто больш адказны, той, хто больш хоча пераменаў, ён у выніку і несе галоўны цяжар, у тым ліку і фінансавыя. Ну і зараз атрымліваецца, што тыя данаты, якія ідуць у байсол, гэта таксама можна разлічваць як такі дадатковы падатак на большую салідарнасць, добраахвотны, зразумела, падатак. Калі чалавек вырашае, што я хачу, каб штосьці змянілася, і таму я гатовы даваць нейкія грошы, каб у гэтых людзей было штосьці лепш. Калі казаць пра лічбы, то за год гэта каля 1 200 000 евро агулам на ўсе нашыя праграмы, на ўсе нашыя зборы. І з іх, я думаю, большая частка зараз ідзе якраз на людзей рэпрэсаваных, якія адсидзелі, якія выехалі і якія знаходзяцца ўнутры Беларусі. Так што гэта наш асноўны фокус, і мы з гэтым працуем. І зразумела, увесь час мы глядзім на тыя выклікі, якія з'яўляюцца новыя, і нашыя праграмы пашыраюцца наш мандат. Мы ўсё больш людзей уключаем у нашу дапамогу. Калі раней гэта былі толькі тыя, хто адсидзелі 3+ месяца, то зараз, напрыклад, на дзіцячыя акцыі, якая неўзабаве, дарэчы, пачнецца, вось мы будзем збіраць дзетак палітзняволеных у школу, ўжо могуць падавацца людзі, якія сидзелі толькі на сутках, але там пэўная колькасць сутак. Так што, у прынцыпе, сітуацыя складаная, як заўсёды, але кантраляваная, як я гэта кажу. Яшчэ одно маё пытанне, пачакай. І вось такая ёсць рыса, нібыта ўласная беларусам і беларускам, што складана звяртацца па дапамогу. Ці вы бачыце нейкую дынаміку, ці людзі больш прызвычаліся, што можна пайсці да байсолы і там дапамогуць, альбо ўсё адно людзі, якія цяпер выходзяць, яшчэ пераймаюцца, хто это, што это, як это працуе, можа нічога не атрымацца. Адна з нашых стратэгічных мэтаў таго, што ўвогуле мы робім насамрэч, гэта не пра грошы, гэта пра фармаванне культуры, гэта пра фармаванне новага падыхода, культура салідарнасці, якая ўключае ў сябе ў тым ліку і культуру зварота па дапамогу. Я магу сказаць, што ёсць пэўныя тэндэнцыі, якія мяне цешаць, таму што з кожным годам мы атрымліваем ўсё больш заявак ад людзей. Зараз мы атрымліваем прыблізна 1 заявку на дзень на адкрыццё збора, ну і адпаведна адкрываем каля 300 збораў на год. І я бачу, што гэта працуе як сарафаннае радыё, калі чалавек проста дзеліцца сваім досведам супрацы, кажа, што так, можна ісці, можна звяртацца. Зразумела, што збор публічны гэта такая штука, што можа сабраць, а можа не сабраць. Гэта заўсёды эмоцыя. Калі ваша гісторыя эмоцый не выкліча ў публікі, то і даната не будзе. Але збольшага тая публіка, якая данаціць, гэта каля 20 000 чалавек штогод на сённяшні дзень. Гэта цэлы беларускі райцэнтр, калі пералічваць гэта на населеныя пункты. Гэта 20 000 чалавек, якія рэгулярна і пастаянна робяць хаця б маленькая, але донейшн. І гэтая частка культуры салідарнасці фармуецца, і фармуецца тая частка, якая якраз такі адказвае за тое, што звяртацца па дапамогу абсалютна нармальна. Тут няма нічога такога, асабліва, калі чалавек пастрадаў за погляды, калі ён быў рэпрэсаваны абсалютна незаконна, неправавым метадам, і ён, канешне, мае права на дапамогу. Таму, карыстаючыся магчымасцю, звяртаюся таксама да тых, хто ў залі, тых, хто зараз глядзіць гэтую трансляцыю, можаце смела прыходзіць да нас, звяртацца па дапамогу. Мы паглядзім, што з гэтым канкрэтным вашым выпадкам можна зрабіць, і прапануем розныя варыянты. Альбо тое, што ў нас ужо ёсць, як я казаў, тыя праграмы, якія ёсць, альбо можам адкрыць персанальны збор.
Дзякуй шчыра. Паважанае гаспадарства, я запрашаю вас таксама задаваць пытанні, калі у вас ёсць, падымайце руку. Калі з'явіцца, калі ласка, дайце мне пра гэта знаць. А я яшчэ хачу гаспадарыні Галіны запытаць такую штуку. Вы адзначылі, што шмат юрыстаў альбо адмаўляюцца адвакатаў ад палітычных кейсаў, альбо увогуле сыходзяць з прафесіі. І вельмі вялікае пытанне, хто застаецца ў прафесіі і хто будзе абараняць твае правы. Скажыце, ці вы сутыкаліся з тым, што пераследуемыя людзі не давяряюць сваім адвакатам і што з гэтага адбывалася? Ну, такие выпадки бывают, потому что по-разному человек приходит до адвоката, клиент. Калі сам абвінавачваемы за кратамі прыходзіць яго радня. І вось тут, калі ёсць сарафаннае радыё працуе, рэкамендуюць адваката, то ён ужо з даверам прыходзіць. А бывае так, што нечакана ніколі ў сям'і такога не было, каб затрымлівалі, і вось адвакат спатрэбіўся. То людзі прыходзяць з пэўным недаверам. Асабліва ж гэта тычыцца тых момантаў, калі адвакат дае падпіску аб неразгалошванні. І ўсё ён не можа казаць, таму што за гэта адвакат, за тое, што паведаміць нейкія сведчанні, ён можа прыцягнуты быць да адказнасці. Вось. І таму не ўсе разумеюць гэта. І, кажуць, так а навошта нам тады адвакат, калі мы нічога не можам даведацца? Такое ёсць. Былі такія ў маёй практыцы моманты, калі сапраўды чалавек не вінаваты, таму што каб склад злачынства быў, трэба даказаць, што умышлена гэта, наўмысна было зроблена. Вось я абараняла хлопца, які далёкі зусім быў ад палітыкі, але сустрэўся са сваімі сябрамі і якраз праходзіў там мітынг недалёка. Яны выйшлі, былі ў сталіцы, там у сутарэннях у гэтых. Выйшлі і на гэтым фоне вырашылі сфоткацца. А вакол сцягі, там сімволіка і прыцягнутыя да адказнасці былі. Сваяка майго падабароннага, ён працаваў калісьці ў праваахоўных органах і кажа, яны не ўдзельнічалі. Так, не ўдзельнічалі. Ясная справа, я веру ў тое, што яны выйшлі, проста радасна сфоткаліся, і крымінальная справа адносна іх. Але практыка сведчыла пра тое, што раз навокал сімволіка, значыць, ты ўдзельнік. Усё, не трэба даказваць, меў ты умысел такі удзельнічаць ці не. І тады ўжо тлумачылі мы, адвакаты, што практыка судовая вось такая. Калі ты прызнаеш, сапраўды такое было, прызнаеш, што ты удзельнічаў там, раскайваешся, то табе, значит, хімія, абмежаванне волі. А калі ты не прызнаешся, то практыка такая, што ідзе ў турму. І вы выбірайце самі, выбірайце, што вам лепш. Вось такія былі моманты недаверу. Так, дзякуй шчыра. Я бачу, з'явілася пытанне. Ой, дзякуй. Нет, уж давай микрофон, у нас трансляция. Давайте. Хорошо, я просто не адвокатка, но я хочу дать комментарий о том, я просто услышала, что вы уехали в 2024 году. Меня слышно и так. И вообще практика адвокатская идет с 2020 года, если мы берем уже все это. И адвокатов, вы говорите, за комментарий, да люди сидят по 10 лет. Просто, и им не пускают адвокатов. Даже я в 20-м сидела, мне не пускали адвоката, мне дали там типа 5 минут. Просто, не знаю, каким-то магическим образом. И второй комментарий хочу сказать, как бы не, как это красиво выразиться, как бы не критиковали Байсол, но я от себя скажу, что спасибо Байсолу вообще, что есть такие возможности, в принципе, покинуть Беларусь, какими-то магическими образами. Просто я бежала в 21-м, у меня путь был обширный, просто сейчас люди другими способами выезжают и типа коротко, и это хорошо, что есть такие возможности. Просто все говорят, что вот Стрижак плохой, Байсол там не выплачивает.
300, 500 евро. Ну, даже если бы Байсол выплачивал бы 2000 евро, все равно люди бы потом сказали, всего лишь? Ну, вот. И я к тому хочу сказать спасибо вообще Байсолу, что есть такая организация, потому что я вот просто проанализировала, что если бы не было Байсола, мне кажется, мы бы вообще просто бы сидели в стране. Ну, в тюрьмах, в СИЗО и так далее. Вот, даже все бы адвокаты сидели уже, и адвокатки. Вот, если уже касаться адвокатуры. И поэтому, блин, я думаю, что люди, не скажу, что должны быть благодарны, но хотя бы они, ну, минимально сказать спасибо, что есть такие возможности, потому что это прям... Я просто, если бы не Байсол, например, или другие структуры, которые помогают там политзаключенным и, в принципе, людям с политическим, да, репрессированным, то я думаю, что было бы... Так на Тутаке. Ну, на Тутаке бы мы не встретились. Вот мы бы в СИЗО, например, встретились. Вот адвокатка. Так а нет, мы бы в одной камере, в принципе, с вами. Вы бы рассказывали, шел 2024. Я бы, конечно, если была бы на воле, я бы вас защитила. Но сейчас я могу вам рассказать опыт 4-го года, да. Вот, поэтому всем спасибо вообще. И это классно, что вы там на свободе и так далее. И можете... Блин, я не знаю, вот просто защищать права сейчас здесь граждан и гражданок белорусов и белорусок. Вот, спасибо большое, вот, передаю микрофон. Давайте трошечку по чарзе мы будем так. Спадар добры мне дапаможа. Спадарыня, так з акулярами, пакуль мы дапамагаты ідзеі. Я хочу адзначыць, што у Празе была канферэнцыя, дзе збіраліся арганізацыі, якія дапамагаюць зняволеным і пацярпелым ад пераследу. І там некалькі разоў гучала на этой канферэнцыі, што мала робіцца, трэба больш, але я хочу адзначыць, што за 4 гады столькі ўжо напрацавана досведу, і вось як спадар Андрэй адзначыў, ужо цэлая сістэма выбудавана, што это неймаверны поспех. Дзякуй шчыра всім, хто удзельнічае у гэтых структурах альбо нейкім іншым чынам дапамагае. Запрашаю вас. Усіх вітаю. Я сёння жадаю скарыстацца магчымасцю, паколькі у нас ідзе прамая трансляцыя, і звярнуцца да людзей, якія знаходзяцца ў Беларусі і магчыма хістаюцца ці выязджаць ці не, асабліва палітзняволеныя. Бо я разумею, як гэта жахліва пакідаць сваю краіну, пераязджаць у новую краіну, у іншы свет, дзе ты не ведаеш, што цябе будзе чакаць заўтра. І мяне звуць Воля Паўлова, я з'яўляюся каардынатарам шэлтара ва Вроцлаве і жадаю вас распавесці інфармацыю пра тое, што не пужайцеся, пераязджайце, бо і ў Літве, і ў Польшчы распрацавана сетка шэлтараў, дзе вы можаце пераехаць разам са сваімі сваякамі і пажыць некалькі месяцаў, прайсці спакойна медыцынскую рэабілітацыю, дзе людзі, валанцёры дапамогуць вам знайсці і працу. Напрыклад, вось у нас у шэлтары, так, у нас ёсць цудоўныя 2 полькі, выкладчыцы, і яны займаюцца выкладаннем польскай мовы менавіта для тых, хто толькі пераехаў. Калі чалавек нічога не ведае, не можа нават у краму схадзіць, так, гэта вельмі карысныя веды насамрэч. Так што не пужайцеся, калі у вас ёсць выбар з'ехаць і дыхаць павольна, знаходзіцца на свабодзе, то лепей выбіраць гэты шлях, бо беларусы сваіх не кідаюць і заўсёды падтрымаюць. Дзякуй шчыра. Цяпер запрашаю так спадара у акулярах, так? Добрый день. Я бачыла вашу руку, дзякуй шчыры. Мы да вас прыйдзем. Тарас Тарналійскі, Еўрарадыё. У меня есть 2 пытання. Тут, можа, одно не вельмі па адрасе, але ўсё ж такі цікава дазнацца. Прыпыніла сваю працу ініцыятыва сумленных людзей, честных людей, там па зборы грошай таксама для людзей, якія пацярпелі ад рэпрэсій. Можа, вы ведаеце, з чым гэта звязана? З чым праблема была?
Ввогуле, чаму яны зараз не робяць тую працу, якую рабілі прыкладна з канца 2020 году. І у мяне яшчэ пытанне, як змянілася праца у вось фондаў таксама падтрымкі палітвязняў і сем'яў палітвязняў пасля вось кейса з дысідэнтам, калі там затрымлівалі людзей, калі ім пералічвалі грошы фактычна на набыццё тавараў, там фактычна справа Еўраопт, калі там ім набывалі тавары і рэчы ці прадукты нейкія у крамах, а там потым на іх заводзілі справы. Зараз як змянілася ўвогуле гэтая лагістыка? Ці змянілася яна ўвогуле ці не? Дзякуй. Ну, тут хіба буду я адказваць на гэтае пытанне. Пачну з канца. Першае, што трэба сказаць, што справа не зусім дысідэнта, гэта справа Еўраопта, як абсолютна слушна заўважана, таму што ініцыятыва I Need Help Buy займалася гэтай прадуктовай дапамогай. Гэта ініцыятыва, створаная фларыдскім беларусам Філіпам Гаврышевым. І гэты чалавек і ягоная каманда, яны працавалі ў сістэме абсалютна прававой. Ніякага экстрэмізма у тым, каб купіць кілбасы ці тушонкі і зрабіць дастаўку на адрас, няма. І не можа быць увогуле. І тое, што ўлада пачынае ганяць нас ужо за кавалак батона, гэта кажа пра тое, што яны проста ўжо не ведаюць, за што ўхапіцца, каб стварыць бачнасць сваёй неўсыпнай працы па пераадольванню экстрэмізма. І гэта таксама трэба трымаць у фокусе, што тут ні праваабаронцы, ні фонды, ні людзі, ні тыя, хто дапамагаюць, вінаваты ў тым, што адбываецца. А вось гэта якраз такі абсалютна алагічныя паводзіны ўлады, калі яны абвешчваюць крымінальным тое, што не з'яўляецца крымінальным апрыорі, робяць. І пра гэта таксама трэба памятаць. Так, кожны такі выпад, кожная такая атака, кожны такі новы бар'ер, які ўзводзіцца ўладамі, мы аналізуем, увесь час мы глядзім над тым, як можна працаваць з гэтым і карэктыруем нашыя паводзіны і нашы спосабы дапамогі. У справе гэтага еўраоптаўскага кейса мы не працуем такім чынам. Мы не перадавалі ніколі гэтыя прадуктовыя перадачы, таму для Байсола мала што змянілася. Мы проста прааналізавалі практыку нашых калег, пабачылі, дзе там ёсць слабыя кропкі і яшчэ раз упэўніліся, што так мы рабіць не будзем. Мы працуем па-іншаму і заўсёды разлічваем на свае сілы і глядзім, наколькі мы можам у тых ці іншых выпадках зрабіць больш эфектыўна. Так што увесь час ідзе гэтая праца. Другое пытанне пра тое, чаму спынілася праца той ці іншай ініцыятывы. Да чэсных людзей яшчэ спыняліся ініцыятывы, якія займаліся рассылкай лістоў у вязніцы. І час ад часу проста рэальна некаторыя ініцыятывы працаваць не будзем. Я не прадстаўнік чэсных людзей, не працую з імі, не ведаю іх унутранай гэтай кухні, але проста магу разумець, чаму гэта адбываецца. Таму што людзі праз 4 гады часта бывае, што ўжо не разумеюць, якім чынам яны могуць яшчэ дапамагаць, якім чынам можна сябе самога матываваць на гэтую працу. Ну і другое, яны, відаць, бачаць, што ёсць нейкая сістэма, якая працуе і без іх удзелу, і могуць, в прынцыпе, адысці ў бок. Ну, плюс я ведаю, што сёння, ці калі там будзе прэзентацыя новай краўдфандынгавай платформы Новай Беларусі. Так што так яшчэ прарэкламую. Окей, да. Значит, будзе яшчэ адна новая платформа, пабачым, як яна працуе. Гэта значыць, што будзе яшчэ больш магчымасцяў падтрымліваць беларусаў. Таму гэта натуральны працэс, калі нейкая арганізацыя сыходзіць, на яе месца прыходзіць іншая. І галоўнае, каб была ў гэтым патрэба грамадства. Калі патрэба грамадства ёсць, яна будзе задаволеная тым жа самым грамадствам. Это абсолютно натуральны працэс. Дзякуй шчыра, запрашаю вас. Дзень добры. Даруйце, калі ласка, хочу адзначыць, што ў нас засталося каля 10 хвілін, так што давайте яшчэ каротенька, хутенька паговорым. Мяне зовут Віктор, і фамілія моя таксама Пархімчык. Я сын адваката Пархімчыка, і наша цікавая сямейная драма была тым, што маці мяне абараняла. Таму я буду звяртацца да маці на ты. Я б хацеў запытацца ў цябе. Ты абараняла шмат якіх палітвязняў, лік ішоў на дзесяткі.
некалькі дзесяткаў год ты працавала ў гэтай сферы адвакатуры, і а пасля ты выехала. Ці запатрабаваныя зараз тут, а пасля твайго выезда твае веды і досвед на сёння праваабарончы? Не, ну пакуль што не, таму што я з якога сярэдзіны сакавіка тут знаходжуся, так, уладкоўваюся, жытло уладковую, все такое. А пакуль што такіх не было зваротаў, каб мяне куды-небудзь прыцягнуць да працы. Ну, спадзяюся, што калі моя праца і досвед спатрэбіцца, то я з задавальненнем. Дзякуй. Добра, так што калі хтосьці зараз глядзіць нашу трансляцыю альбо ў залі і вы маеце патрэбу ў кваліфікаванай кансультацыі, шчыра запрашаем. Скажыце, калі ласка, ці ёсць яшчэ ў кагосьці пытанні? Давайте далей. Не знаю, два пытания или это просто будет. Вот ваша, это сейчас сподарю Стрижаку. Ваша коллаборация «Страна для жизни», «By Hell», «By Soul», к чему, первый вопрос, к чему она ведет и будет ли больше помощи политзаключенным и репрессированным людям? Ну, в першую чаргу, канешне, гэта справа кансалідацыі рэсурсаў. Фактычна мы ўсе гэтыя 4 гады так ці інакш працавалі ў гэтай кааліцыі. Напрыклад, калі казаць пра дзіцячыя кампаніі, які мы праводзім 3 разы на год, то мы традыцыйна гэта рабілі разам. Верыфікацыя кейсаў, прыём заявак, выплаты, збор фактаў таго, што выплата адбылася і чалавек штосьці хоча пра гэта сказаць і перадаць донарам. Гэта ўсё мы рабілі разам. І таму фактычна мы проста фармалізавалі нашыя стасункі, якія ўжо даўно былі такімі. А зараз будзем глядзець, што будзем рабіць з гэтым далей, бо кааліцыя гэта вялікія магчымасці, але і вялікая адказнасць. І паглядзім, можа быць, мы будзем займацца яшчэ якімі-небудзь дадатковымі кампаніямі, дадатковымі акцыямі. І зараз мы праходзім такі этап фармалізацыі. То есть я думаю, што гэтая кааліцыя яшчэ пакажа розныя цікавыя штукі вам всім. Но это не отказ на моё пытанне, это вы говорите наперед. Я про сейчас. Зачем вы сформировались в одну коалицию? У вас у всех разные доноры, и у вас разные суммы, которые вам доноры дают. Вот. И мой вопрос, зачем вы сформировались в одно целое, и будет ли больше помощи? Ну, типа, зачем вы вообще в одно единое делаете, если вы сейчас не отказываете на вопрос, будет ли больше помощи? То есть очень классно звучит, что вы такие... Раз. Значит, это кансалідацыя таго, што у нас ужо зараз ёсць. Калі, напрыклад, мы кажам пра розныя праграмы, якія рэалізуюцца кожнай з гэтых 4 структур, то яны павінны ахопліваць чалавека цалкам. Вось выйшаў чалавек, і ён атрымлівае адразу прапанову з комплекснай дапамогай. Як гэта зрабіць так, каб яна была скаардынаванай, была эфектыўнай і своечасовай, гэта мець нейкую агульную базу, мець агульны нейкі падыход, агульны верыфікацыйны спіс. І ў нас фактычна гэта зараз адбываецца. Чалавек выходзіць, ён, напрыклад, звярнуўся толькі ў дысідэнт, а дысідэнт кажа, ёсць яшчэ опцыі такія, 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 такія. І вся наша сістэма гэтай опцыі ведае, і мы ведаем, што чалавек можа прайсці і праз рэабілітацыю медычную, псіхалагічную, атрымаць грошы, яшчэ што-небудзь. У гэтым сэнс, каб не было 10 дзвярэй, у якія трэба заходзіць, ты заходзіш толькі ў адну, і далей цябе ўжо проста праводзяць па ўсіх магчымых спосабах атрымаць дапамогу. Так што ў першую чаргу гэта каардынацыя нашых высілкаў. І каб не было перакрёстнага фінансавання да таго ж. Бо часам бывае так, што розныя людзі бываюць, давайте будзем шчырымі. Ёсць людзі, якія хочуць атрымаць па адных і тых самых прыкметах дапамогу ў розных месцах. Напрыклад, 2 разы атрымаць па медыцыне дапамогу. Зараз гэта немагчыма, таму што ў нас ёсць агульная кансалідаваная база, і мы бачым, што чалавек уже ў такім спосабе дапамогу атрымаў. Значыцца, у нас будзе больш магчымасцяў дапамагаць тым, хто яшчэ такую дапамогу не атрымаў. Может быть, зараз я отказал на питание. Нет, смотрите, со своей стороны я вижу так. Вы сформировались в одно. Например, человек, он медицинскую помощь не получит 2 раза вообще ни в коем смысле, ни в коем разе, потому что, во-первых, есть база у ByHelp, как я знаю. Вот. Во-вторых, политзаключенный или политзаключенная, которая вышла с тюрьмы либо СИЗО, она обращается к Байсолу. Байсолу говорит, вы можете сделать сбор
либо получить 500 евро сейчас. Вот. Но так как вы сейчас в едином целом, вот смотрите, например, я только вышла, обращаюсь к Байсолу, типа, помогите мне хотя бы сейчас 500 евро, потому что мне нужно как-то жить. И я иду в страну для жизни, а мне страна для жизни говорит, нет, вы в Байсоле получили, мы одно целое. И раньше было можно там в стране для жизни, там 300 евро, например, в Байсоле и так далее, и как-то, ну, какую-то помощь получать. А сейчас вы, не говорю одно целое, вы просто, ну, соединились, и я, например, иду там в Байсол, получаю 500 евро, иду в страну для жизни, а они такие, нет, потому что вам помог Байсол. И что в этом случае делать? Давайте паспрабуем апошні раз адказаць на это пытанне. Добра, калі не атрымаецца, то мы возьмем яшчэ одно пытанне, якое істотна нам сёння абмеркаваць. Нет, это просто интересно, и это да, мега мы на важно. одном фестивале, и коли что, коли и гэтым Нет, разом... Нет, я хочу, чтобы трансляцию Коли видели, ласка, потому что люди смотрят политзаключенные. Да, коли и третий раз не атрымаецца, то, можа быць, тэт-а-тэт у вас атрымаецца абмеркаваць. Я бачу, що нам уже тэхнікі паказваюць, што час трансляцыі сканчаецца, таму я пастараюся вельмі коротка. Першае, можам працягнуць гэтае пытанне асабіста, потым пасля таго, як закончыцца наша панель. Яшчэ раз падкрэслю, што вельмі важна, каб як мага больш людзей атрымала дапамогу. Калі ў нас атрымліваецца, што некалькі фондаў робяць дапамогу аднаго і таго ж самага плана, я чаму прывёў медычны ў прыклад, это толькі прыклад. Разавыя выплаты гэта таксама адзін і той ж самы план. То для нас вельмі важна, каб гэтыя людзі атрымлівалі дапамогу ў большай колькасці. Нават каб не адзін чалавек, напрыклад, меў такую магчымасць, а больш людзей. І для нас важен вось гэты ахоп. Ну і калі казаць пра канкрэтныя сумы, то вось мы кажам 500 і 300. Звычайна зараз людзі атрымліваюць 500 разовую і ідуць на збор і дасабіраюць тую суму, якая ім патрэбна. Ясна, што гэта займае час, але ў прынцыпе грошы там все роўна большыя. Так што так ці інакш мы свае магчымасці нарошчваем і ўвесь час робім все для таго, каб больш дапамагаць людзям. Тым ліку і кааліцыя для гэтага створана. Спадзяюся, што адказаў на пытанне. Дзякуй. У нас засталося літаральна 5 хвілін, тому я попрошу выказацца літаральна тэзісна, як вы ставіцеся, каб это не была доўгая дыскусія, просто ваше ўласнае адчуванне. Зараз ішла вялікая дыскусія наконт палітзняволеных, як выпускаць, як працаваць з рэжымам усіх разам ці паасобку. Адпаведна, ёсць медычны спіс. І я хочу задаць найперш, Дар'я, вам пытанне, чалавеку з гэтым досведам зняволення, як ваше стаўленне, як мусіць адбывацца гэты працэс? Я постараюся кратка. На мінулым тыдні вызвалілі 18 палітвязняў датэрмінова. Гэта было па амністыі і па памілванні. Выйшлі 18 чалавек. І пасля гэтага мне было вельмі дзіўна глядзець на тых людзей, якія кажуць, ну вось паглядзіце, на наступны дзень прызналі палітвязнямі 18 чалавек. У гэтым няма ніякага сэнсу. У гэтым ёсць сэнс. І я хочу, каб людзі гэта пачулі, бо палітзняволеным там за кратамі ім усё адно, колькі людзей вызваліць, калі могуць вызваліць хаця бы одну жанчыну, ці калі хаця б аднаго мужчыну, вось за што-небудзь зрабіць, каб іх вызвалілі, гэта трэба рабіць. Бо вось гэтыя 25 чалавек, то, што іх прызналі, 25, там, 18 на наступны дзень палітвязнямі, так іх прызнаюць і сёння. Іх прызнаюць заўтра, іх прызнаюць і паслязаўтра, і праз 2 тыдні. У нас нічога не мяняецца ў краіне. Але тое, што людзі пачынаюць выхадзіць хоць нейкім чынам, тое, што вызвалілі там, Украіна дабілася вызвалення 5 сваіх палітзняволеных, якія адбывалі пакаранне ў беларускіх турмах. Добра, у нас выйшлі 5 чалавек, давайте хаця б нешта рабіць, давайте хаця б вызвалім, я не ведаю, па гуманітарным спісе пайдзем. Давайте вызвалім людзей, у якіх ёсць захворванні. Ці вызвалім мацярэй, у якіх дзеці растуць, не бачуць маці, не могуць прыйсці ў турмы, бо ў турмы, па-мойму, не пускаюць з дзецьмі. Яны не могуць пабачыць сваіх бацькоў, а ёсць у нас жанчыны, якія асуджаны да 10 гадоў, і да 15, і да 20. І дзеці, калі пакінулі, ну, там, асталіся без бацькоў у 3 гады, яны сустрэнуць 17-годці без бацькоў, вы гэта прапануеце? Ну, то бок, калі мы будзем казаць, што ўсіх разам ці інакш ніяк, ну, гэта немагчыма. Давайте спрабаваць хоць неяк, хоць кагосьці, хоць аднаго, хоць 2. Давайте пойдем на нейкія перамовы з рэжымам. Мне вельмі дзіўна, я апошні сказ скажу, мне вельмі дзіўна, калі кажуць, што нельга таргавацца з рэжымам, бо гэта таргоўля людзьмі. Якая таргоўля людзьмі? Там людзі сядзяць і проста лепшыя гады жыцця аддаюць ні за што. Яны сядзяць за сваё меркаванне, яны сядзяць за нейкі каментар, за фотаздымак і так далей. Таму мне падаецца, што гэта лагічна, што трэба
рабіць нешта і вызваляць хоць кагосьці, неважна у якой колькасці. Я больш пессімістычна гляжу на гэта, на ўсё. Конечно, я спачуваю людям і блізкім людям. Не першы раз мы сутыкаемся з тым, што пасля выбараў ідуць суды, пераследы і турма. Але раней было прасцей. Зараз значна складаней. Таму што саўпала так, што ідзе вайна на Ўкраіне, там Палестына, Ізраіль. Зараз глобальна нейкі вузел, які не на карысць нашай краіне, не на карысць палітвязняў. Вельмі многае залежыць ад палітыкі. Я думаю, што до 25-го года, пакуль не пройдуць выбары наступныя, жаданне ў рэжыма хоць аднаго чалавека адпусціць няма. Гэта паказвае тое, што хапаюць як мага больш людзей. Усё роўна гэта топка працуе. І толькі можа, дзякуючы Дэн Сяопіну, з Китая, так? Ён, напэўна, націснуў усё-такі, што выпусцілі некалькі чалавекаў. А жаданне ў рэжыма пры ўсіх нашых намаганнях абсалютна няма. І ён у стане нікога не пускаць. Таму будзем спадзявацца, што палітычная сітуацыя глобальна неяк будзе мяняцца, будзе ціск. Але гэта не адмяняе таго, што мы таксама павінны спрабаваць нейкім чынам грукацца ва ўсе дзверы, каб выпусціць. Так, просто вы сказалі пра тое, што ў рэжыма няма жадання. Так у рэжыма ніколі не будзе жадання вызваліць палітзняволеных. Таму гэта толькі наша адказнасць і толькі нашы нейкія прапановы, нейкія варыянты, як мы можам вызваліць палітвязней. Спадар Андрей, калі ласачка. Я реаліст. Гэта моя такая рыса спецыфічная. І я хачу, каб мы все з вами разумелі, што адбываецца. Вызваленне гэтых людзей адбылося па незразумелай для нас прычыне. Ніхто не ведае, не можа ўцямна сказаць, чаму менавіта зараз, чаму менавіта гэтая колькасць людзей, чаму менавіта гэтая катэгорыі людзей былі вызваленыя. І я вельмі хачу перасцярэшчы ад нейкай эйфарыі ў гэтым кірунку. Не думайце, што ўлада стала хоць на йоту гуманней, што ў іх ёсць жаданне штосьці там абеліцца трошку, ці там падрыхтаваць штосьці, падлатаць свой імідж. Гэта абсалютна слушна заўважана, што людзей сажалі, сажаюць і будуць сажаць. Рэпрэсіі працягваюцца. Гэта самы галоўны момант. Тое, што ілюзія, што штосьці пачынае змяняцца ў лепшы бок, гэта толькі ілюзія. Я безумоўна і безмежна рады за кожнага і кожную, хто зараз праводзіць гэты дзень на волі, спіць у сваім ложку, а не на нарах. Але трэба разумець сутнасць гэтага дзеяння. Улада як была рэпрэсіўнай па сваёй сутнасці, так і засталася. Не трэба трапляць у ілюзію, што зараз нешта будзе змяняцца да лепшага. Пакуль мы не бачым гэтага. Мы фіксуем толькі тое, што толькі за чэрвень 72 чалавекі новых. Разумееце? І гэты махавік, ён увесь час круціцца, перамоўвае жыццё беларусаў. І вось да гэтага я заклікаю. Безумоўна, канешне, трэба рабіць усё, каб вызваліць людзей, больш людзей. Але давайце будзем шчырымі. Ці ёсць у нас для гэтага інструменты ціску? Якія гэты інструменты ціску? Што мы можам гэтай сітуацыі рабіць? Вось гэтыя пытанні трэба ставіць перад сабой, адказваць на іх кожны дзень. І тады мы будзем замацаваныя на зямлі, а не вітаць у аблоках. Дзякуй. Дзякуй шчыра за нашу дыскусію, дзякуй шчыра за вашу увагу. Я запрашаю наступных удзельнікаў. Шановныя сябры, мы не збаўляем абаротаў. Літаральна 5-7 хвілін і пачынаем чарговую дыскусію сярод іншага пра культурную адукацыю, ролю культуры ў адукацыі грамадства. Пра гэта неўзабаве. Не разыходзьцеся далёка, далучайцеся. Праз момант чарговая дыскусія.